Святліца – место з прэтэнзіяй шыку, пыскі паночкаў з мінай трыумфацкай. У куце музыка, шмат гулу і гіку, ахвотна быць у модзе псеўдаэлеганцкай. Казімір Сваяк. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Пачынаем 11-й выпуск з перадгісторыі беларускага джазу, якая шчыльна знітаваная з гісторыяй польскага, хаця б праз асобу Зыгмунта Карасінскага, гэткага супер-піянера на эстрадзе другой Рэчы Паспалітай, стваральнік першага джаз-ансамблю, першы імправізатар, першы саксафаніста, які карыстаўся інструментамі трох дыяпазонаў, увогуле мультыінструменталіста і кампазітар, аўтар першага ў Польшчы выязнога джаз-рэвю і ў 1939 годзе арганізатар першага беларускага джазу. У рэканструяванай польскімі даследчыкамі біяграфіі пана Карасінскага мы спыніліся акурат на пачатку 30-х, але мала аддалі ўвагі ягонаму сталаму партнеру ды суаўтару Шымону Каташыку, які з'яўляўся адначасова цалкам самастойнай фігурай. Піяніста Шымон Каташык граў на эксклюзіўных прыватных раутах і карнавалах у дамах Радзівілаў ды Патоцкіх, пісаў музыку для кіно. Акром таго, паводле меркавання знаўцаў, менавіта пан Шымон стварыў першыя польскія блюзы ды блэк-батамы. Дарэчы, ён працаваў у адным бюро з Ежы Бальзацкім пры музыканцкім прафсаюзе. З ініцыятывы Каташыка 2% ад даходаў з радыйных канцэртаў пералічаліся беспрацоўным калегам. Кракатук. Што тычыцца радыёхваляў, то Зыгмунт Карасінскі з Шымонам Каташыкам і тут праявілі сябе як пачынальнікі. Іх калектыў браў удзел у першай трансляцыі джазавай музыкі на польскім радыё з яго першай студыі на вуліцы Нарбуту ў Варшаве. Пасля прамы этэр вёўся непасрэдна з выступаў аркестры К&К у кабарэ Адрыя і Брысталь. Таксама аркестра ўдзельнічала ў радыёпраекце, які праматаваў польскія кнігі «Габытнеровскі аўдыцыі», названыя ў гонар выдаўца другой паловы 19 стагоддзя. Jeden cud tylko znał, co poznał go to, ciebie maleńka, jedyną cię mam.
Спяваў Тадэвуш Фалішэўскі. Аркестра кампазітараў карасінскага і каташыка, так яна бывала пазначалася на афішах, грала ў кабарэ, якое заснаваў артыста Тадэвуш, новы «Ананас». А пачутая песенька гучэла ў тэатры «Вясёлы вечар» у рэвю «Толькі для дарослых». За гэты твор Карасінскі атрымаў сваю першую ўзнагароду на песенным конкурсе. Кракатук. Згаданая крыху раней Адрыя належала італьянскай страхавой арганізацыі і месцілася на вуліцы Манюшкі, 10. Уладальнікі аддалі партэры сутарэння пад дансінгі ды кавярні. Як пазначалася ў рэкляме, на адкрыцці Адры гралі найлепшыя аркестры Гольды пецярсбургскі, Карасінскі і каташык. Фармацыі ў пэўным сэнсе прадстаўлялі розныя палюсы тагачаснай танцавальнай культуры. Калі першая аркестра з Артурам Гольдам спецыялізавалася на гарачых паўднёва-амерыканскіх рытмах, то другая на традыцыйным паўночна-амерыканскім джазе. Але, канешне, шмат у чым рэпертуары перасякаліся. Гішпанскі фокстрот К.І.К. з голасам таго ж Фалішэўскага. Mój hiszpański dzwon, uwodziciel son, po miłości plon, jest piekła sarabando, mój kochanek Don Fernando. To idzie on, mój hiszpański dzwon, uwodziciel son, po miłości plon, jest piekła sarabando, mój kochanek Don Fernando. На пачатку 30-х аркестра Зыгмунда і Шымона таксама выступала ва ўстанове под Орлем у Быдгашчы. Трубадур Варшавы інфармаваў, што дзень перапаўнення вялікія сілы музычнага свету, жадаючы застацца ў памяці быдгашчанаў і выказаць падзяку за сімпатыю, якую ім дораць, скампанавалі прыўкрасны вальс на хвалях брды. Кракатук. Жаданне карасінскага і каташыка рабіць са звыклых танцаў канцэрт, а з канцэрту перформанс, як адбылося падчас выставы ПВК, рэалізоўвалася далей у варшаўскім кафе «Джордж» на вуліцы Крэдытовай 9, дзе пры кожным століку меўся тэлефон з уласным нумарам. Саксафаністы аркестра Александр Галіцкі згадваў, рабілі там вялікія шоу, былі розныя пародыі, напрыклад, адкрыццё помніка пажарніку альбо новыя чыгуначныя лініі. Музыкі маглі адпаведна апранацца ў чыгуначнікаў, ратавальнікаў, самураяў, жаўнераў ды мурынаў. Halo, chcę prosić pannę Florę. Tu mówisz dziś, czy już poznajesz mnie? Więc gdzie pójdziemy dziś wieczorem? Bo brydża mam już dosyć, chcę cię gdzie indziej prosić, czy do kawiarni vis-a-vis. Jeżeli będziesz grzeczna, to powiem ci. Mam 2 bilety dziś do kina, z przyjemnością zaproszę cię. O 8 seans się zaczyna, pamiętaj, spóźnić nie wolno się. Taksówką pod twój dom podjadę, po drodze skoczę kupić czekoladę. Będziemy w kinie w słodkim transie i po seansie zechcę zostać znów. Mam 2 bilety dziś do kina, z przyjemnością zaproszę cię. O 8 seans się zaczyna, pamiętaj, spóźnić nie wolno się. Taksówką pod twój dom podjadę,
Po drodze skoczę kupić czekoladę. Będziemy w kinie w słodkim transie i po seansie zechcę zostać znów. У танга Зygmunta Красінскага праспяваў Мечыслаў Фох. Тэлефон, кіно, таксоўка, чакаляда – атрыбуты гарадской раскошы. Тады ж Карасінскі і Каташык паўдзельнічалі ў рэкляме швайцарскай чакаляды, напісаўшы адмысловае танга «Сюшарт». Менавіта фірме «Сюшарт» належыць і зараз прысутны ў продажы прадукт «Мілка». Кракатук. Акром імяннога пазначэння, аркестра К і К часам абірала сабе экстравагантныя назовы. Засталося фота, дзе накраўк раяля трымае махрыстую тканіну, рыхтык-сцяг, з вышытымі прозвішчамі «Карасінскі Каташык» і 2 злучанымі нотамі паміж, а на плястыку бас-бочкі і на задніку сцэны ў выглядзе гіганцкай кружэлкі напісана «Jazz Dior Columbia». Jak we śnie, w błękitnym śnie minęła nasza idyla. Uśmiechów dzień, przed jutrem lęk i szczęście krótkie jak chwila. To był ten dzień motyla, co nim zajaśnia gaz. I jak we śnie, w błękitnym śnie zostawił samych nas. Экс-імажыніста Леа Манасон, вядомы нам з другой часткі серыялу пра веймарскі Берлін, запісаў гэты твор Карасінскага, бавячы лета 1932 году ў Варшаве. Кракатук. Менавіта пад шыльдай «Jazz Dior Columbia» калектыў запісаўся ў 1931 годзе. Між іншым, аркестравых спевакоў тады называлі рэфрэністамі, бо часта яны толькі прапявалі некалькі радкоў на пачатку твору і тыя ж радкі напрыканцы, альбо адзіны куплет у сярэдзіне кампазіцыі, астатнюю прастору займалі інструментальныя варыяцыі ды сольныя імправізацыі. На этыкетках адпаведна пазначалася, як і ў наступным выпадку. Калі перакласці з французскай ды польскай, атрымаецца «Слава парыжанам! One Step» з рэвю «Бавімся ў каханне» тэатру «Вясёлае вока» у выкананні аркестры «Залаты джаз Каламбіі» з рэфрэнам заспяваным Адамам Віньскім. Ён жа Адам Астон, а сапраўднае прозвішча Левінсон. Дарэчы, у бібліятэцы, што пакінуў Карасінскі, адмыслоўцы знайшлі спецыялізаваныя часопісы з Францыі «La Revue Musicale» і «L'Édition Musicale Vivante».
Lwowa widzę partię i podziwia i kocha raz. Nie wiem skąd ci wiedzę zaszły ten wśród narodów wszystkich raz. To przez łzy tak jak my umie szczęście dać, kochać tak, płakać tak, tak się bawić świat. Jest to dumny widzę partię i na koni są oświetleni. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Эрай свінгу ды біг-бэндаў увогуле называюць 30-е гады мінулага стагоддзя. Распавядае знаўца джазу, пианист и композитор Андрей Шпянёў. Коллективы как бы уже начали открещиваться от традиционного джаза и в область танцевальной музыки. И вот и пошли в танцевальные оркестры. Вот Бенни Гудман, который играл и такую музыку, и танцевальную, как бы и джаз. Там был кризис, и в Америке появилась потребность. Кризис кризисом, а развлечения нужны, и поэтому красивые мелодии появились. Все лучшие мелодии оттуда пошли. У свой чаргу Кшыштаф Карпінскі, які вывучыў засваенне джазу ў Польшчы, падзяляе чацвёртае дзесяцігоддзе на два перыяды. 1930-35 з'яўленне музычных фільмаў з гукам, эміграцыя музыкаў габрэйскага паходжання з замежжа, сярод іх Эддзі Рознера, прэса шмат піша пра джаз. 1936-39 польскі свінг, імпарт музычных часопісаў, з'яўленне польскіх джазавых аркестраў. Адметна, што першыя польскія джазмены па аналогіі з ЗША нават ладзілі батлы біг-бэндаў. Dużo jest w życiu smutków i drżeń, ludziom się różnie wiedzie. Jednym jest źle, drudzy wciąż śmieją się. Lecz każdy wierzy, że przyjdzie dzień, który rozjaśni się nam, kiedy zjawi się ktoś, cicho wyzna mu coś, o czym marzył, śnił tyle lat. Każdemu wolno kochać, to miłości słodkie prawo. Bo się kocha sercem, a każdy je ma. Każdemu wolno kochać, a więc za miłości sprawą. Niech znikają troski, a miłość niech trwa. Tyle serca się dobrany, sen miłości wtedy śnić. Może śmiały i nieśmiały, synują cudno szczęścia nić. Każdemu wolno kochać, to tu nas napawa. Miłość jest łaskawa i warto dla niej. Наступным этапным момантам канкрэтна для джаз-аркестры Зыгмунта Карасінскага стаўся кінадэбют. Удзел у агучванні і здымках музычнай камедыі фарсу «Каждэму вольно кохаць». Кожны вольны кахаць. ПЛ Вікіпедыя сведчыць, што гэтая аперэтка сталася першым цалкам агучаным польскім кінафільмам. Рэжысэрам выступіў Мічыслаў Кравіч. Галоўны гіт саундтрэку, не забыты ў Польшчы дагэтуль, мы толькі што пачулі. Як пазначана ў тытрах, уся музыка належыць Карасінскаму і Каташыку. Прэм'ера адбылася 24 лютага 1933 году.
Кракатук. Паводле рамантычнага сюжэту бедны музыка губляе розум праз непадзеленае каханне і пасля кіруе бэндам, сабраным з пацыентаў вар'ятні. На пачатку другой гадзіны ў кадры з'яўляюцца Карасінскі ў якасці дырыгента і Каташак за раялем разам з астатнімі аркестрантамі. Сцэна з аркестрай знятая ў студыі «Сірэны». Яны выконваюць інструментальную варыяцыю на аднайменны з фільмам лейтматыў. У тыгодніку «Кіно» Шымон Каташак распавядаў пра тэхніку кампанавання саундтрэкаў. Сінхранізацыя ў фільмах – гэта досыць стомная праца, дзе трэба ідэальна ўзгадняць музыку з гатовую ўжо на стужцы аптычнай часткай. Кампазітар, як і гукарэжысэр, мусіць дакладна вымераць фільм і таксама вызначыць даўжыню адпаведных музычных твораў, якія ілюструюць пэўныя сцэны. Праз праекцыйны апарат цягам секунды прамінаюць 24 кадры, альбо каля паўметра фільму. Прытым фільм мае каля 3000 метраў. Кракатук. Два творы «З каждэму вольно кохаць» неўзабаве выйшлі на кружэлках. Загалоўны «Слоуфокс» перадрукоўваўся ў СССР пад імем «Лаура» і без пазначэння аўтараў. А пасадобль з фільму зайграла аркестра Аркадзя Флята, аднаго з джазменаў, які ўцёк ад нацыстаў з Берліна. Зыгмунд Карасінскі пасля прызнаваўся: «Ніколі не цаніў нашых фільмаў. Толькі на экране ўбачыў, у чым прыйшлося браць удзел, які жахлівы быў сцэнар, якая няўдалая пастаноўка, не хацеў падпісвацца пад іншымі падобнымі бздурамі». Наступным, знятым у тым жа годзе фільмам «Остатня эскапада», бэнд-лідар быў, пэўна, расчараваны яшчэ больш, хаця здымкі прыгодніцкага сюжэту адбываліся ў Югаславіі ды Афрыцы. Рэжысэраваў Вацлаў Серафіновіч. Крытыкі назвалі стужку банальнай ваеннай драмай. Кракатук. Зрэшты, пара песень з астатняй эскапады карысталася попытам. Тадэвуш Валішэўскі запісаў вальс-бастон «Не дрэнч мне, не мучай мяне», а прыджазаваны ў амерыканскім стылі «Слоуфокс» «Ты ж ест для мне таемніцам» выдала ў нотах італьянскае выдавецтва. Спявак Адам Высоцкі прадставіў «Слоуфоксы» Карасінскага і Каташка з абодвух названых кінастужак на адной плытцы 33-го году выдання. Dziś jest dla mnie tajemnicą, złudzeniem i snem. Lecz gdy spojrzę na twe lico, to wszystko już wiem. Dziś jest dla mnie czymś nieznanym, czymś ciemnym jak noc. Lecz me serce jest skazane, ty poznasz swą moc. Czekam z utęsknieniem i z bojaźnią chwili tej, gdy już w sobie kryć nie będziesz rzeczy dobrej ani złej. Dziś jest dla mnie tajemnicą, tak wielką jak świat, tylko z małą tą różnicą, że masz 20 lat.
Czekam z utęsknieniem i z bojaźnią chwili tej, gdy już sobie kryć nie będziesz rzeczy dobrej ani złej. Датычна кінадэбюту карасінскага дэкампаніі варта яшчэ згадаць асобу Яна Лаўрусевіча з Кракава, які граў у складзе калектыву на вібрафоне на пачатку 30-х. Вібрафон, адносна новы для таго часу ударны інструмент, які таксама прыйшоў з Амерыкі, гучыць у многіх творах Зыгмунта, вельмі часта ўпрыгожвае коды. Ад, скажам, ксіляфона ці марымбы вібрафон адрозніваўся наяўнасцю электраматора, з дапамогай якога рэгуляваліся трубкі-рэзанатары. Дарэчы, той жа Лаўрусевіч увайшоў у гісторыю як першы польскі электрагітарыста. Ён сабраў цэлую аркестру гавайскіх гітараў і ансамбль «Марімба». Акром таго, граў на скрыпцы, дырыгаваў, пісаў музыку і тэксты. Кракатук. Тэму «Каждэму вольно кохаць» Ян Лаўрусевіч запісаў у год выхаду фільму з гавайскім калектывам «Каламбія», як пазначана на плытцы. Кінакар'ера «Джаз-дёр Каламбія» нечакана працягнулася ў 1935 годзе, калі напрыканцы лютага аркестра ў складзе тузіну музыкаў рушыла адмысловым цягніком на Блізкі ўсход. Як піша музыколог Дарыуш Міхальскі, выступы пачаліся ў Тель-Авіве ды Хайфе, далей доўжыліся ў Дамаску, Бейруце, Тэгеране. Гастролі закранулі таксама Індыю, Турцыю, Грэцыю, Румынію ды Балгарыю. Трывалі амаль год і суправаджаліся пазітыўнымі рэцэнзіямі ў замежнай і айчыннай прэсе. У прыватнасці, ілюстраваны «Кур'ер цудзенны» у 1936 годзе падкрэсліваў: яны, звод і джаз, выступалі паўсюль як польская аркестра, а іх праграма на 70% складалася з польскіх твораў. Забягаючы наперад, адзначу, што праз 2 гады Зыгмунд Карасінскі атрымаў срэбны крыж заслугі за прапаганду польскай музыкі за мяжой. Кракатук. У Егіпце звод і джаз паўдзельнічаў у здымках французска-арабскага музычнага фільму «Ночу Баальбеку» з музыкай Зыгмунта Карасінскага. Падчас выступаў у Гранд-атэлі ў Бейруце з 24 да 30 жніўня 35 году аркестра назвалася «Карас Катас», то бок «Карасінскі каташык». Захавалася адпаведная праграмка. Акром уласных яны гралі творы польскіх клясыкаў, у тым ліку Шапена ды Карловіча. Апошні, між іншым, родам з Вішнева, што на Валошыншчыне. Грэцкае танга Карасінскага спявае Альберт Харрис. Wspomnij tę noc, cudną tę noc, pośród ruin starych i wspaniałych. Szum morskich fal, księżyca blask, marmurowe stopnie świątyń białych. Wspomnij tę noc, cudną tę noc, greckiego tanga w dali ciche łkanie. I ty w półśnie nuciłaś się, ta noc w pamięci mej na zawsze pozostanie. Każdą noc, każdy dzień, greckie tango jak cień za mną płynie. Przypomina twój śpiew, święte gaje wśród drzew i boginie. Widzę sceny sprzed lat i Ateny sprzed lat i świątynie. Ten mityczny dawny świat, bohaterów sławny świat, tej miłości odżył jak za dawnych lat.
Ten mityczny dawny świat, bohaterów sławny świat, Twej miłości odżył jak za dawnych lat. Падчас турне па блізкім усходзе адзін з аркестрантаў вырашыў застацца ў Палестыне, стаў капельмайстрам аркестры ў King David Hotel ды інспектарам аркестры радыё ў Тель-Авіве. Гаворка пра Ежы Мандельбаума. Майстар саксафона, кларнета ды фартэпіяна далучыўся да карасінскага акурат у 35 годзе, а сам паходзіў з Пінску. Карпінскі ўключыў яго ў спіс «Who is Who», дзе прадстаўленыя біяграмы 151 музыкі ды іншых асобаў, звязаных з джазам у міжваеннай Польшчы. Кракатук. Высвятляецца, што Ежы, альбо Юры Мандельбаум з'явіўся на свет у горадзе над Пінай 8 жніўня 1909 году. Скончыў гімназію ў Варшаве і там жа пачаў граць на фартэпіяна ў танцавальных залях, а таксама ў клубе жыдоўскага гімнастычна-спартовага таварыства «Макабі» на вуліцы Налеўкі 2А. На кларнеце Мандельбаума вучыў граць Адам Штромберг з вялікага тэатру, а сакс Ежы засвойваў на сутыку 20-30-х, калі граў у аркестрах Гольда, Петербургскага, Варса, фронт-гейман-джазе ды ў «Рознерс Плеерс» з кузэнам Эдзі Рознера. У другой палове 30-х Мандельбаум наведваў маці, якая засталася ў Польшчы, ды граў з калектывам братоў Рознераў у Адры. Ja przybył do Iraku, w Bagdadzie hulam se, spotykam dwóch kolegów, chodź z nami prosił mnie, włazimy do haremu i taki już mój los, Arabka po naszemu, na cały krzyczy głos. Tajojośko, dawaj pyska, przecież pana dobrze znam. Ja tam kawą handlowałam, tutaj jestem god madam. Jak tam grodek i kliparów, pod ratuszem czy są lwy? Co tam słychać wśród baniarów, czy są zdrowi tak jak ty? Александр Галіцкі пасля ўсходніх гастроляў перайшоў у аркестру Эдзі Рознера і выправіўся ў турне па Еўропе, хаця ў 39-м вярнуўся да Карасінскага. Дарэчы, напрыканцы 30-х у Карасінскага граў Леон Геллер, скрыпач, саксафаніста, бубнач і кампазітар, які перад тым таксама канцэртаваў з Рознерам у Францыі. Кракатук. Аркестры Зыгмунда Карасінскага і Эдзі Рознера не толькі абменьваліся музыкамі, але і неаднойчы перасякаліся ў канцэртовых графіках. Цягам 1936-39 гадоў бэнды гралі ў адных і тых жа установах кшталту кракаўскіх «Казановы» і «Цыганэры», гдынскай «Бадэгі», у кафе «Дансинг» коктейль-бары «Шкляны палац Бадэга» Шымон Каташык зладзіў бенефіс да 15-годдзя сваёй творчай дзейнасці. Тое адбылося, калі быць дакладным, у жніўні 36-га. У рэкляме аркестру К і К назвалі першым польскім джазавым калектывам сусветнай славы. У адрозненне ад Эдзі, бэнд Зыгмунда ды Шымона адзначыўся на вялікім фестывалі лёгкай музыкі ў Варшаве, дзе, нагадаю, сабраліся 10 лепшых джаз-аркестраў, у суме 80 музыкантаў. Галоўным арганізатарам фэсту выступіў зноў жа Каташык. Кракатук. У другой палове 30-х Карасінскі ды кампанія наведвалі Лодзь, Львоў, заязджалі ў курортныя Крыніцу ды Закапане. У чэрвені 37-га суправаджалі баль у Лазенках, які даваў кароль Румыніі Караль II. Міхальскі заўважае, што склад мог абмяжоўвацца септэтам, калі выступы адбываліся на курортах. У 10-асабовым варыянце калектыў зваўся «Jazz Tango Orchestra», а ў самым поўным ужо «Jazz Dior», калі сцэна літаральна завальвалася інструментамі.
błękicie oczu swych zgubiłem cały świat, lecz właśnie w nich znalazłem dzisiaj szczęście me. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Зігмунд Адамавіч. Эра свінгу набліжалася да завяршэння. У Польшчы нават раней, чым Злучаных Штатах, бо краіны аднойчы папросту не стала. Фрагмент з беларускага фільму «Сям'я Януш». Товарищи, слушайте, товарищи! Сегодня наши войска перешли границу. Буржуазное правительство Польши бежало неизвестно куда. Русский народ протянул руку помощи братьям по крови. Перад самым пачаткам Другой сусветнай вайны у жніўні 1939 году аркестра Зыгмунда Карасінскага ў чарговы раз выступала ў згаданай крыніцы у новым доме Здроёвым, там, дзе лячылі мінеральнымі водамі. Менавіта адтуль, разам з іншымі польскімі музыкамі-уцекачамі, наш герой перабраўся ў Беласток, дзе апынуўся адным з першых і неўзабаве, пэўна, з лістапада таго ж году, стаў супрацоўнічаць з польскім тэатрам мініятураў, пры якім згуртаваліся музыкі. У тэатры Зыгмунд сустрэў сярод іншых даўніх знаёмых, спявачку Толю Манкевіч і Міхала Зніча, якому акампанаваў роўна 20 год таму. Прынамсі, іх прозвішчы згадвае газета «Літаратуры і мастацтва». Кракатук. Лім пераконваў чытачоў, што драматычнае мастацтва ў панскай Польшчы не карысталася ўвагай. Затое ў пашане і ў модзе ва ўлад былі тэатры рэвю, якія культывіравалі так званы розрыўковы, увесяляльны жанр, дзе смакаваліся дробязі мяшчанскага быту, інсцэніраваліся танго, выконваліся пошлыя песенькі. Магчыма, мелася на ўвазе наступная рэч – аўтарства Зыгмунда Карасінскага. Спявае Адам Высоцкі. Tysiąc białych gwiazd, lampy posrebrzane, w mych zachwyconych oczach lśnią. Gdzie obrócę wzrok, gdzie na chwilę stanę, tam błyszczy słońce poza mgłą. Idą ze wszech stron i jest ich coraz więcej, by nam rozjaśnić cały świat. Ten wdzięk dziewczęcy me serce skradł, za tym wdziękiem idę w ślad. To są platynowe blondynki, najsłodsze z tych dam, które znam. To są współczesne cherubinki, co wiodą nas do nieba bram. To są platynowe blondynki, co lśnią jak klejnoty za szklem. Nie mają serca odrobinki, blondynki, ja wiem. Lecz jak nocne motyle za światłem w pogoni za nimi biegniemy we mgle. Chociaż każda nam w końcu dzwoni coś odsłoni, lecz bez nich nam pusto i źle. To są platynowe blondynki, to czasu i mody jest znak. Nowe współczesne cherubinki, blondynki, no tak.
лёс нібыта пайшоў па новым коле. Калі ў 22 годзе Зыгмунд Карасінскі стварыў першы польскі джаз-бэнд, то ў 39-м першы беларускі джаз, да якога ізноў таксама, як і ў свой час да першага польскага, далучыўся Ежы Петерсбурскі. Даследчык Кшыштаф Карпінскі мяркуе, што Петерсбурскі кіраваў беластоцкай аркестрай супольна з Карасінскім. Кракатук. Яшчэ адзін Ежы, Бальзацкі, як мы ведаем, з'явіўся ў Беластоку толькі ў снежні 39-го году. Між тым маскоўская даследчыца Вольга Петухова сцвярджае, што Карасінскі збіраў аркестру разам з Бальзацкім. Яна спасылаецца на англамоўныя мемуары спевака Станіслава Ляндау, акурат пра падзеі канца 30-х, пачатку 40-х гадоў, але прозвішчы Карасінскага, Бальзацкага ды нават Рознера ў тэксце кнігі адсутнічаюць, у адрозненне ад, скажам, Каташыка, Петерсбургскага ды Гольда, хаця гэта само па сабе дзіўна. У дадатак спадарня Петухова прыводзіць словы былога піяніста мас-канцэрту Эдуарда Кумелана, які быў знаёмы з Рознерам, і нібыта Рознер яму казаў, што аркестру ў Беластоку збіраў менавіта Карасінскі. Гэта была інструментальная версія танга, напісанага Зыгмунтам Карасінскім «Тілько єдно слово кохам». Адзін з першых удзельнікаў дзяржаўнай джаз-аркестры БССР, гітарыста і сябар Рознера Лазар Маркевіч, казаў свайму калегу Юрыю Цейтліну, што пераходзіў новаўтвораную савецка-нямецкую мяжу акурат 17 верасня 1939 году, то бок калі Савецкі Саюз толькі уключыўся ў падзел Польшчы. Цытата з мемуараў Цейтліна. Праз мяжу ішоў пешкам і натыкнуўся на не зусім добрага мытніка, які быццам бы за дапамогу ў пераходзе мяжы запатрабаваў у Луі ягоную гітару. Музыка-спявак пазбавіўся свайго інструмента, свайго хлеба, але затое ў горадзе Беластоку добры пан Выпадак узнагародзіў Луі. Ён дапамог яму сустрэць маладую прывабную дзяўчыну Ірыну, таксама бежанку з Польшчы. Пані Ірына ў дзявоцтве Качко, насамрэч, судзячы па архіўных дакументах, нарадзілася ў Беластоку, і на момант знаёмства ёй было 17 год. Яна падзялілася сваімі ўспамінамі ў фільме Уладзіміра Арлова з дакументальнага цыклю «Адваротны адлік». Ставлю фрагмент са згоды аўтара. Репетировали они на углу нашей улицы, там, где я жила. Так что я всех знала в лицо, и Эдди Рознера. После нескольких концертов, которые прошли с большим успехом, потому что такой город, как Белосток, такого оркестра не слышал, они уехали на гастроли. Кракатук. У сваім бія Лазар Луі Маркевіч засведчыў наступнае. У 1939 годзе я прыехаў у Беласток і пачаў працаваць спачатку ў беластоцкім джазе, абодва словы з вялікай літары, які пасля у 1940 годзе быў перайменаваны ў Дзярж-джаз БССР.
Іншы чалец таго ж дзярж-джазу, акардэаніста і піяніста Давыд Кагановіч, сведчыць, што таксама прыняў удзел у стварэнні аркестра. Ён трапіў у Беласток раней за многіх іншых, у кастрычніку 39-го году, а сам паходзіў з Вільні. То бок, не выключна, што Давыд і Луі паспелі да Эдзі Рознера пасупрацоўнічаць і з Зыгмундам Карасінскім у ягоным першым беларускім джазе, калі ён напраўду так зваўся. Кракатук. Зрэшты, дакладна вядома, што Зыгмунд Карасінскі паўтарыў ранейшае рашэнне Эдзі Рознера. Пабыўшы колькі часу ў Беластоку, з'ехаў у Львоў, дзе зладзіў уласнае джаз-рэвю, і, відавочна, тэлеграмаў з просьбай вярнуцца ў Беларусь яму ніхто не накіроўваў. Кшыштаф Карпінскі ў біяграме з пераліку «Хто ёсць кім» пазначае, што Карасінскі выправіўся ў Львоў толькі ў 1941 годзе. Але што ён у такім выпадку рабіў у БССР 1,5 гады, абсалютна незразумела. Паслухаем адзін з апошніх твораў пана Зыгмунта, выдадзены яшчэ ў незалежнай Польшчы. 1938 год. Вакал Адама Астана. Dobranoc, kochanie, świat cały okrył już cień. Dobranoc, kochanie, znów uciekł nam jeden dzień. Nadchodzi noc, a razem z nią bezsenne chwile. Nie umiem kryć, że w taką noc tak bardzo smutno bez ciebie być. Dobranoc, kochanie, niech ci się zjawią we śnie wspomnienia o szczęściu i myśl, że tak kocham cię. A kiedy znów zaświta dzień, jak zwykle czekam cię tu. Dobranoc, kochanie, noc wzywa do snu. Dobranoc, kochanie, noc wzywa do snu. Большую частку вайны Зыгмунд Карасінскі ўвогуле правёў у гарах. У тым самым Закапане, а дакладней на ўзвышшы Губалюка, граючы ў тамтэйшым дансінгу. Ягоны сталы кампаньён Шымон Каташак вярнуўся з Львова ў Варшаву ды загінуў ад рук немцаў. Прытым версіі скону моцна розняцца. На заканчэнне адна з песень, дзе наш герой Зыгмунд адказваў і за музыку, і за словы. Паэта Александр Елін прызнаваўся, што толькі адрэдагаваў тэкст. Упершыню песня прагучэла ў адной з лакацыяў закапанскай яшчурукі у навагоднюю ноч з 36 на 37. Пасля яе выконвалі розныя вакалісты, у тым ліку ураджэнец Львова Тадэвуш Міллер. Кракатук. Дарыюш Міхальскі ў сваім 800-старонкавым даследаванні «Повруць мы як за давных лят» прыводзіць наступныя словы Зыгмунда Карасінскага пра Эдзі Рознера. Выбітны талент. Стварыў калектыў, які перад вайной быў на высокім узроўні. Праславіўся не толькі ў нашым краі, але і ў Амерыцы, Парыжы, Галянды, Нямецчыне ды Бельгіі. Прыняў яго ў сваю аркестру, потым ягоных калегаў, якіх ён з сабой прывёў. Калі я пачуў, як яны граюць, без шкадавання аддаў яму пасаду кіраўніка. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук.
pani, ukłon serdeczny z dala ślę. Piękna pani, może już nie pamiętać mnie, pomyśl to rok już temu, tyś nie wiadomo czemu pewnej nocy rzekła mi kocham cię. Czy pamiętasz tę noc w Zakopanem? Księżyc świecił srebrzyście jak stal, po kopiercu ze śniegu usuwany, nasze sanie gdzieś nas niosły w dal. Cicha noc, śnieżna noc Zakopane, czy pamiętasz jak szybko mijał czas? Takie chwile są niezapomniane, taka noc bywa tylko raz. Cicha noc, śnieżna noc Zakopane, czy pamiętasz jak szybko mijał czas? Takie chwile są niezapomniane, taka noc bywa tylko raz.